Чарговы вікенд адмерыць палову шляху каравана айчыннай футбольнай эліты. Гэта дазволіць журналістам ды экспертам рабіць ужо пэўныя высновы адносна лідараў ды аўтсайдераў спаборніцтва. Матэрыялу хопіць для абгрунтавання нават катэгарычных высноў. Што ж да заўзятараў, то яны, як раней, паспрабуюць наўпрост атрымаць асалоду ад гульні. Дзе напрыканцы тыдня будзе найцікавей усяго, распавядае БФФ-ТБ. І запрашае ўсіх неабыякавых да гульні нумар 1 на стадыёны. Берасцейцы прыцягваюць да сябе ўвагу актыўнымі трансфернымі рухамі. Новы форвард-легіянер Хабленка, іншаземны цэнтрбек з Дняпра Кікі Габі, лідар мінскага Дынама Найок – усе яны з сярэдзіны ліпеня безумоўна ўзмацняць валадара Кубка краіны. Пакуль жа бела-блакітныя здольныя разлічваць выключна на кемлівасць новага настаўніка Аляксея Шпілеўскага. Тыдзень таму той дэбютаваў з разгрома Гомеля 6-0 і не збіраецца спыняцца. Тым больш, што набраў хаду Павел Савіцкі. 3 туры запар форвард адзначаецца трапнымі стрэламі і зараз мае аднолькавыя паказчыкі выніковасці з лепшым снайперам першынства Яўгенам Шыкаўкам. Але хто, як не Ігор Кавалевіч, ведае, як спыніць былога падначаленага. Менавіта настаўнік Нёмана зрабіў з нападніка нацыяналкі беларускую зорку. І, адпаведна, зараз паспрабуе яе прыгасіць, прынамсі на адзін тур. Тым больш, што гародня ў гасцёх у гэтым сезоне яшчэ не саступала. А па моцы духу увогуле дасі фору нават грандам. Тых галоў, што жоўта-зялёныя правялі на апошніх хвілінах у 2018-м, азотна ўзятай зборнай хапіла б, каб выйграць першынства свету ў Расіі. Лепшы наступ чэмпіянату супраць найгоршай абароны ў топ-7. Гаспадары, якія не саступаюць 8 тураў запар, супраць калектыва, які ў першым коле 2018-га саступіў усёй прызавой тройцы мінулага года. Эмоцыі супраць разліку. На нашу думку, Берасці ўсё ж болей прыдатна перамагчы ў суботу. Лакальнае супрацьстаянне было б крышку больш цікавым, змагайся Тарпеда на родным полі. Там Жодзіна з улікам мінулага першынства перамагае ўжо 7 сустрэч запар. Што да выніковых акцый, то там спрытнасць снайперу ўвогуле налічвае 18 гулей. А вось у гасцёх у гэтым годзе у падначаленых Олега Кубарава выключна расчараванні. Біты быў толькі луч. Адзінае суцяшэнне, што адбылося гэта пад мінулы выезд. І, магчыма, гэта файная прамова да спічу ў Барысаве. Там, дарэчы, дзе баты ў сезоне не саступае, толькі 2 сустрэчы скончыліся нічыямі. Пры гэтым сярэдняя выніковасць чэмпіёнаў дома трымаецца на ўзроўні ў 1,5 мяча. Але ці здольныя будуць жоўта-блакітныя адзначыцца ў пятніцу? Менш за Жодзіна прапускаюць толькі самі чэмпіёны, Менскае Дынама ды Салігорскі Шахцёр. У мінулым годзе Белаз гуляў у Барысаве 0-0, а 2 сезоны таму ўвогуле перамог 2-1. Таму ёсць надзея, што і гэтым часам для бела-чорных усё будзе добра. Тым больш выбітную форму набраў іх брамнік. Владзімір Бушма тыдзень таму запісаў на рахунак 107 сухі матч у першынстве. Болей у гісторыі Беларусьбанк вышэйшай лігі толькі ў Аляксандра Сулімы – 118 сустрэч. Цукровае дэрбі заўсёды прыцягвае ўвагу заўзятараў бескампраміснасцю ды імпэтам, што праяўляецца з абодвух бакоў. Зараз антаганісты будуць увогуле апантаныя ідэі перамогі. Слуцку неабходна трымацца ў групе лідараў. Гарадзеі заходзяць з апошняга радка табліцы. У мінулым тыдні падначаленыя Сергею Яромкі ўжо зрабілі неблагую спробу гэта ажыццявіць. Ды сцягнулі нічыю ў Віцебска пасля 3 параз запар. У тонусе падначаленыя Віталя Паўлова. З 4 апошніх тураў выціснуўшыя 3 вікторыі і зрабіўшыя свой наступ 5-м па выніковасці ў лізе. Узгадайма таксама, што адзін з найлепшых бамбардзіраў першынства таксама кватыруе ў Слуцку. 3 апошнія сустрэчы скончыліся з аднолькавым нічыйным лікам. І зараз складана разгледзець аргументы, пры якіх бакі дазволяць эмоцыям узяць верх над рацыянальнасцю гульнявых падыходаў.